Вас вітає інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Дзень ведаў. 1 верасня ва ўсіх установах адукацыі праходзяць урачыстыя лінейкі, прысвечаныя пачатку новага навучальнага года. Працаваць з энтузіязмам і крэатыўна. У Палацы культуры адбылася справаздачна-выбарная канферэнцыя маладзечанскага райкама БРСМ. Фізкультура і спорт для ўсіх. Міністр спорту і турызму Рэспублікі Беларусь Сергей Кавальчук пабываў з візітам у нашым горадзе. Дзень ведаў. 1 верасня ва ўсіх установах адукацыі праходзяць урачыстыя лінейкі, прысвечаныя пачатку новага навучальнага года. У школьныя і студэнцкія калектывы прыходзяць першакласнікі і першакурснікі. Тэму працягне наш карэспандэнт. Мноства кветак і усмешак, банты, новенькія касцюмы, прымераныя шмат разоў дома, чырвань рабіны і па-асенняму ранку свежае паветра. Усё гэта неад'емныя атрыбуты 1 верасня. Дзень ведаў, свята педагогаў, дзяцей, бацькоў, студэнтаў, выкладчыкаў, словам, усіх тых, хто вучыць і прыходзіць вучыцца. Асаблівая ўвага першакласнікам. У Ляхновіцкую сярэднюю школу першы раз у першы клас прыйшлі 24 вучні. 1 сентября мы готовились всей семьей, можно сказать. Помогали и дедушки, и бабушки, потому что это очень волнительный процесс. Выбирали банты, костюмы. Хотелось, чтобы все подходило по размеру, чтобы было стильной, модной. Ну и, конечно же, есть уже свое мнение по выбору одежды и всего остального. Вот. Ну, деткам хочется пожелать, чтобы у них первый их учебный год прошел на отлично, чтобы они влились в школьную жизнь. Урачыстая лінейка 1 верасня ў Ляхновіцкай сярэдняй школе была аздоблена канцэртнымі нумарамі і віншаваннямі ганаровых гасцей, уручэннем сертыфіката на ўмацаванне матэрыяльна-тэхнічнай базы ад раённых улад. Сёлета установа сустракае сваіх выхаванцаў светлымі калідорамі, абноўленымі фасадамі, абуладкаванымі класамі, парадкам на прышкольнай тэрыторыі. Работы сделано много. Начали с кровли, из фасада, полностью обновилась школа с внешней стороны. Сделали внутри ремонт, полностью отремонтированы 2 кабинета. Частично отремонтировано тоже несколько кабинетов. Полностью сделаны стены по всем коридорам, развешаны жалюзи, установлены двери в рекреациях и по коридорам. Сделан ремонт в пищеблоке на кухне, привезено новое оборудование, сделан ремонт в спортивном зале. 262 школьнікі пераступаюць парог сваёй альма-матэр у юбілейны для яе год. Паўвека таму школа ў Ляхновічах прыняла сваіх першых вучняў. Сёння тут для ўсіх выхаванцаў створаны камфортныя ўмовы для вучобы, для заняткаў творчасцю і спортам. Старшакласнікі асвойваюць праграмы па профільным навучанні. 10 клас выбраў матэматыку і англійскую мову. У 11 паглыблена вывучаюць англійскую і грамадазнаўства. Дорогие ребята, я всем вам желаю быть настойчивыми, уверенно идти к намеченной цели, поддерживать друг друга, чтобы у вас не пропадал интерес к учебе, и чтобы те знания, которые вы получите в этой школе, позволили вам выбрать тот жизненный путь, о котором вы мечтаете. Дорогие педагоги, я вам всем желаю успехов в вашем нелегком труде, я желаю вам интересных, талантливых учеников, я желаю, чтобы ваш труд приносил вам моральное, материальное удовлетворение. И я желаю, чтобы то добро, которое вы отдаете детям, вернулось к вам сторицей. Кожны навучальны год – гэта чарговая прыступка да новага этапу ў жыцці. Выпускнікі ўжо ў думках бачаць сябе студэнтамі тых ці іншых факультэтаў. Вучні сярэдняга звяна радуюцца сустрэчы з сябрамі. Першакласнікі, магчыма, дзесьці сумуюць па дзіцячым садзіку. Але школьны званок абвяшчае пачатак новага навучальнага года і кліча ўсіх за парты. Тэма першага урока сёлета – эстафета пакаленняў. Захоўваючы мінулае, ствараем будучае. Менавіта так гучыць сёлета тэма першага урока. Настаўнікі падрыхтавалі і відэапрэзентацыі, і экскурсы ў гісторыю, і дыялогавыя пляцоўкі. Усе першакласнікі атрымалі ў падарунак яркае ілюстраванае выданне «Беларусь наша радзіма» ад прэзідэнта краіны Александра Лукашэнкі. І дзень 1 верасня, ужо ў меру цёплы і па-асенняму воблачны, стаў кропкай адліку ў краіну ведаў для ўсіх школьнікаў. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.
1-0 на карысць ведаў. Перад пачаткам новага навучальнага года ў дзіцячым цэнтры культуры «Расток» адбыўся шэраг святочных мерапрыемстваў, удзел у якім прынялі больш чым 170 першакласнікаў. Для гасцей была падрыхтавана забаўляльная праграма з вясёлымі аніматарамі, танцавальнымі батламі, гульнямі і конкурсамі. Працавалі інтэрактыўныя пляцоўкі, праводзіліся майстар-класы. Таксама дзеці маглі наведаць і выстаўку работ выхаванцаў студый выяўленчай і дэкаратыўна-мастацкай творчасці. Свята адбылося пры актыўнай падтрымцы прафсаюзаў Маладзечанскага раёна. Першакласнікі атрымалі памятныя падарункі і шчырыя словы пажаданняў паспяховага падарожжа ў краіну ведаў. Працаваць з энтузіязмам і крэатыўна. У Палацы культуры адбылася справаздачна-выбарная канферэнцыя Маладзечанскага райкама БРСМ. Дэлегаты падвялі вынікі работы за апошнія 5 год, намецілі планы на перспектыву. Больш падрабязна пра ўсё ў нашым наступным сюжэце. Умясціць у даклад апошнія 5 год дзейнасці раённай арганізацыі БРСМ досыць складана, таму што па кожным з 9 асноўных накірункаў, якія развіваюць актывісты, мерапрыемстваў праводзілася шмат. Гэта стварэнне студатрадаў і валанцёрскі рух, грамадска-патрыятычнае і прававое выхаванне моладзі, работа ў інфармацыйнай прасторы, падтрымка маладзёжных ініцыятыў. У шэрагах БРСМ юнакі і дзяўчаты ад 14 да 31 года. Зразумела, што інтарэсы падлеткаў і школьнікаў будуць адрознівацца ад тых, якія маюць студэнты і маладыя спецыялісты, а маладыя сем'і, у сваю чаргу, пытанні хвалююць ужо зусім іншага плана. І тым не менш, актывісты Маладзечанскага райкама БРСМ стараюцца, каб кожнаму было цікава, каб у розных карысных справах удзельнічала моладзь розных узростаў. Благодаря Белорусскому республиканскому союзу молодежи мне посчастливилось быть в 2024 году на всероссийском слете студенческих отрядов, который проходил в городе Москва. Это было очень грандиозное мероприятие. И таких мероприятий, которые организовывают Союз молодежи, очень много. В Молодеченском государственном колледже мы открыли для учащихся комнату молодежных инициатив, где каждый учащийся может прийти и предложить свою инициативу, и проводить у нас свое время с пользой. Также в конце учебного года проводилась игра, военно-патриотическая спортивная игра под названием «Бастионы», где ребята участвовали в различных конкурсах, и творческих, и спортивных, и военных. На 38-й справаздачна-выбарнай канферэнцыі ганаровыя госці, сярод якіх прадстаўнікі ўлады, грамадскіх арганізацый, партый, дэпутаты, лідары камсамольскага руху мінулых год, ветэраны працы пажадалі моладзі працаваць з агеньчыкам, узнагародзілі лепшых актывістаў. Выбралі і дэлегатаў на аналагічны мінскі абласны форум. Затым на пленуме выбралі і першага сакратара Маладзечанскага райкама БРСМ. Віншаванне прымала Дар'я Язерская. Я буду продолжать возглавлять Молодеченский районный комитет общественного объединения БРСМ Молодеченского района. И цели и задачи у нас уже поставлены, поэтому только вместе, только вперед, к большему стремимся вместе с нашей молодежью. Сёння ў арганізацыях раёна створана сотня пярвечак БРСМ, якія аб'ядноўваюць больш чым 4300 чалавек. У планах актывістаў райкама на перспектыву больш увагі ўдзяляць рабоце сельскай і працуючай моладзю, развіваць інфармацыйна-сацыяльныя сеткі і падтрымліваць цікавыя ініцыятывы на месцах. Алла Маркелова, Дмітрий Пяцёнак, МКТБ. Фізкультура і спорт для ўсіх. Міністр спорту і турызму Рэспублікі Беларусь Сергей Кавальчук пабываў з візітам у нашым раёне. Праграма паездкі была досыць насычанай. Кіраўнік профільнага ведомства наведаў некаторыя установы адукацыі і спорту, сустрэўся з работнікамі дадзенай сферы. Міністр адзначыў, што сёння ў Беларусі надаецца вялікая увага развіццю фізкультурна-масавай работы. Абнаўляецца матэрыяльна-тэхнічная база спартыўных школ і комплексаў. Необходимо содержать объекты, которые есть спортивные, в таком состоянии, которые не находятся у вас. Здесь Молодечно очень в хорошем они состоянии, поддерживаются. Хотел бы сказать еще о работе с детьми, потому что это будущее белорусского спорта. И чем мы правильнее выстроим систему их подготовки, тем лучше потом у нас будут результаты в различных видах спорта на различного рода международных стартах. От умения, от знаний, в первую очередь тренерско-преподавательского состава, зависит сегодня и результативность нашей работы. Объектов спортивных в стране много, качество они величайшего уровня, и нам может позавидовать любая страна. Но, к сожалению, не всегда результаты соответствуют вложениям, которые государство вкладывает в спорт.
Наша краіна можа праводзіць спартыўныя турніры самага высокага ўзроўню, у тым ліку чэмпіянаты Еўропы і свету. А для будучых беларускіх герояў спорту у кожным рэгіёне функцыяніруюць дзіцяча-юнацкія спартыўныя школы і клубы. З дзецьмі і падлеткамі працуюць прафесійныя спецыялісты. У нашым раёне створаны ўсе умовы, каб падтрымліваць здаровы лад жыцця на бегавых дарожках, у басейнах, на стадыёнах як для дзяцей і падлеткаў, так и дарослых. К сожалению, сегодня гаджеты, телефоны выходят на первое место, лень человеческая. Вот задача наша в том числе, и всех, кто работает в сфере спорта, привлекать, проводить различного рода мероприятия, общественные, спортивные, по разным видам спорта. Я знаю, у вас и легкоатлетические, и кроссы проводятся, и игры по разным видам спорта, игровым, и команды, клубы, среди организаций, среди предприятий. Это правильно, это нужно делать, но это нужно делать еще на более высоком уровне, еще более интенсивно, завлекая как можно больше людей в эти виды спорта. Вераснёўскія змяненні. З першага месяца восені пенсіянеры, якія выйшлі на заслужаны адпачынак, атрымаюць прыбаўку да пенсіі ў сярэднім каля 5%. Працоўныя пенсіі ў Беларусі атрымліваюць больш за 2 мільёны чалавек. Стане большай і зарплата бюджэтнікаў. З восені пачынаюцца сельскагаспадарчыя кірмашы і сёлета уводзяцца пэўныя абмежаванні на экспарт яблыкаў. Школьнікі ўжо ведаюць, што падчас адукацыйнага працэса яны не змогуць карыстацца гаджетамі. А веласіпедысты і кіроўцы сродкаў персанальнай мабільнасці цяпер павінны спешвацца пры перасячэнні праезнай часткі дарогі. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.